Моя музыка заўжды ішла ў двух напрамках: акадэмічная музыка і эстрадная, але ў класычным разуменні. Выхаваны на Шапэне і перадваенных спевах, практыкаваў абодва гэтыя, здавалася б, узаемавыключальныя кірункі. Рышард Сяліцкі. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Магчыма, таму, што цалкам пасля вайны змяніў імя ды прозвішча? Ці таму, што адзіны з былых варшаўскіх кансерваторцаў, якія сталі ў Беларусі кампазітарамі, вярнуўся на радзіму? Але ў адрозненне ад Абелёвіча і Вайнберга, гэтага вучня прафесара Залатарова, айчынныя музыколегі практычна не згадваюць. Падзабыты ён і ў Польшчы. Кнігаў пра яго няма, артыкулаў вобмаль. Нам жа ў першую чаргу гэты кампазітар, аранжыроўшчык, дырыгент, піяніста, крыху габаіста, вучань Шастаковіча і колішні галоўрэт польскіх награнь, цікавы тым, што пан меў пэўнае дачыненне да джазу, з'яўляючыся адначасова акадэмічным і эстрадным аўтарам. Аддаем маэстра 31-ю частку радыёцыклю «Джаз БССР. Перадгісторыя наадварот». Аднойчы музычная даследчыца Вольга Дадзіёмава з Менску атрымала ад сваёй настаўніцы кампазітаркі Эджі Тырманд даручэнне, акром працы ў архівах, адшукаць у Варшаве ейнага даўняга сябра Рышарда Сяліцкага. Зрэшты, вялікая надзеі на паспяховы пошук пані Эджі не ўскладала, бо ў яе застаўся толькі стары тэлефонны нумар і адрэса: вуліца Снядэцкіх, 1/15. У Варшаву я приехала у 86-7 годзе минулого тысячагоддзя. І спачатку мне не было нават дзе спыніцца. І такім чынам я пачала пошукі просто для таго, каб недзе пераначаваць. Тэлефон не адказваў, але ў мяне быў адрес. Я пеша прайшла па галоўным варшаўскім праспекце і націснула унізе на звонок, і голас жанчыннага ўзросце, такой już старшай пані, як у Польшы кажуць, мне адказаў: «Падымайцеся, мы вас прымем. Калі вы знаёмыя з Эдзі, вы наш лепшы сябра». Кракатук. Традыцыйна пачнем знаёмства з высвятлення дакладных імёнаў і датаў. Першым імем нашага героя стала Рубен альбо Рубін, але ў сям'і ж яго называлі Рыськам, памяншальнай формай ад Рышарда. Яго пачатковае прозвішча Берлінсон у польскіх крыніцах часам пішуць памылкова на нямецкі манер, устаўляючы перад апошняй літару «Х». Перадваенны творчы псеўданім уяўляў сабой скарачэнне прозвішча да Берлінс, хаця аўтар не зарэгістраваў яго ў «Зайкс» – звязе аўтараў і кампазітараў сцэнічных. Менавіта гэтак падпісанае ягонае аўтарства на кружэлках другой паловы 30-х гадоў. Да прыкладу, «Та една мілосць» – гэтае адзінае каханне, ангельскі вальс, музыка Берлінс, словы Ольден, псеўданім Юліяна Тувіма, танцавальны аркестра Одеон, рэфрэн спявае Мячыслаў Фох. Dzieciństwa czarni to bajka, ni sen, w pamięci twej czule drży. Jeden cień, najwierniejszy twój cień, z twych oczu wyciska łzy. Najsłodszy mój śnie to ty. To pierwsza miłość we wspomnieniu serdecznym trwa.
sercu boleśnie leka, że minęła już młodość twa. Такім чынам, Рубен Берлінсон. Месца народзінаў Варшава. Дата 1916. Сям'я Берлінсонаў жыла ў Наваліпках. Гэта невялікі раён непадалёк ад старога гораду. Тут жа Рубен атрымаў пачатковую адукацыю. Іх суседзямі, як ён сам згадваў, было сямейства Хэкельманаў. Мы жылі на адной вуліцы. Цяпер гэтай вуліцы не існуе. Вокны нашых кватэраў былі насупраць. Нехта з агульных знаёмых прадставіў мяне братам. Альберт Хэкельман спяваў і пісаў уласныя песні, а Мячыслаў Хэкельман граў на гавайскай гітары. У сям'і Берлінсонаў таксама любілі музыку. У кватэры стаяла піяніна, але ўсур'ёз на інструменце ніхто не займаўся. Прытым родныя адносіліся да асіміляваных габрэяў, а значыць, не гаварылі дома на ідыш. Бацька Рубена, Мэндель, пераехаў у Варшаву аднекуль з расійскай імперыі. Не сакрэт, што Берлінсоны ды Берліны здаўна жылі па абодва бакі, на той час умоўная беларуска-польская мяжы. Сведчыць Эдвард Сяліцкі. No, ojciec był właścicielem jakiegoś małego sklepiku, takiego trochę chyba kiepsko. Яго бацька валодаў невялікай крамкай, хіба не надта паспяховай. У гандлі спрытнейшай была яго жонка, як гэта ў сем'ях бывае. Рышард, мой тата, меў старэйшых сястру і брата. Сястра была старэйшай за яго на 9 год, па-хатняму яе звалі Эддзя. Брат Лазар, па-сямейнаму Лютык, быў старэйшы на 8. Менавіта Эддзя заўважыла музычныя здольнасці. У Рыська арганізавала яму лекцыі. Ён вельмі хутка пачаў вучыцца, вельмі хутка пачаў таксама граць на танцах у пэўным калектыве, граў у такіх танцбудах, як гэта тады называлася, і прыносіў дадому грошы яшчэ падлеткам, што для ягонага бацькі было ўвогуле незразумела, бо ён казаў: як гэта так? Выходзіш з дому і вяртаешся з грашыма. Інтарэс жа палягае ў тым, што трэба найперш штосьці ўкласці, а потым з таго мець прыбытак. А так пайсці і з нічога адразу мець грошы? Вельмі яго гэта здзіўляла. Гэтак wyglądał baćkowski dom. Tego mieć od razu pieniądze, bardzo go to dziwiło. Tak wyglądał dom rodzinny. Кракатук. Зазначу, што сын Рубена Берлінсона, Эдвард Сяліцкі, таксама кампазітар, прычым авангардовага кшталту, габілітаваны доктар музычнага мастацтва. Пан выкладае сучасныя кампазітарскія тэхнікі ў музычным універсітэце Фрэдэрыка Шапена. З Эдвардам мы ўпершыню пабачыліся ў Варшаве на канцэрце беларуска-польскага авант-джазавага ансамблю «Фантастычныя плыўцы», але я тады не адразу здагадаўся, што ён сын таго самага Рышарда. Яшчэ адзін твор нашага героя з вакалам Мячыслава Фога. Акампануе аркестра Сирене Рекорд, дырыгуе Генрык Гольд. Wspomnij te nasze pierwsze chwile. Wspomnij te pierwsze sam na sam. Tyś mnie kochała i ja kochałem. Chcę, byś wspomniała, jak dobrze było nam.
Эдвард кажа, што ягоны тата няшмат распавядаў пра сваё дзяцінства, ды ўвогуле быў не надта гаваркі. Гэта пацвярджае і менская госця ў варшаўскім доме сяліцкіх Вольга Дадзіёмава. Ён не размаўляў, а рабіў. Ён не размаўляў, а дзейнічаў. І у яго усе размовы працягваліся, можа, 3 хвіліны. На 4 ён казаў: все, я пайшоў працаваць. Падыходзіў да раяля, у іх вялікі раяль быў, і з гэтай хвіліны яго не можна было турбаваць, не то, што не трэба, а гэта не можна. Таму што ён не аказваў, не рэагаваў ні на каго, ні на што. Калі б у доме нешта нават здарылася, ён бы не звярнуў ніякай увагі. Ён увесь быў у творчасці, гэта праўда. І па ягоных паводзінах было зразумела, што у эпіцэнтры яго жыцця была і назаўжды застанецца менавіта музыка. Кракатук. Адлік сваёй музычнай кар'еры Рубен Берлінсон браў з 1934 году, калі скончыў гімназію з назовам «Спуйня» – «Злучнасць». На танцах ён сапраўды зарабляў болей, чым бацька-прадпрымальнік. Пачаў я вельмі рана, калі меў 18 год, а гэта быў перадваенны перыяд. Заўжды адчуваў схільнасці да эстраднай музыкі, менш да джазавай. Мне вельмі падабалася пісаць мелодыі ў паўднёвых рытмах, многія з якіх сталіся хітамі. Як у варшавяка ў мяне выклікалі замілаванне песні тыпу варшаўскіх прадмесцяў. Музыка англа-амерыканская, хаця мне вельмі падабаліся мелодыі з амерыканскіх фільмаў, была не настолькі блізкая. Джэмуе аркестра Ежы Герта. Яшчэ адное ўражанне пані Вольгі ад пана Рышарда. Яго ж мала хто разумеў. Гэта быў такі тыповы композітор. Где-то 17 мгновений весны профессор Плечны шоў на явку. Юны Рубен наведаваў канцэрты ў варшаўскай філармоніі, у прыватнасці хадзіў на Караля Шаманоўскага, але меў магчымасць слухаць джаз праз радыёпрымач. Перад вайной слухаў аркестру Гольда і Петерсбургскага. Яны гралі ў малінавай зале Брысталя, а транслявала польскае радыё. Я меў крышталёвае радыё і слухаў іх у навушніках. Засынаў, а маці здымала мне іх з вушэй. Яны гралі танцавальную музыку, мелі рэфрэністаў і многа сваіх кампазіцыяў. У гэтай музыцы мне чуліся элементы свінгу, які быў тады ў модзе. Не было музыкі моладзевай. Бацькі, моладзь танчылі пад тую самую музыку. Кракатук. Пад Брысталем тут маецца на ўвазе эксклюзіўны дансінг у варшаўскім гатэлі «Брысталь», а крышталёвае радыё – гэта першы тып прымача для масавага выкарыстання, у якім у якасці дэдыкатара выкарыстоўваўся сапраўдны кавалак крысталічнага мінерала. Асабіста пазнаёміцца з Ежай Петерсбургскім Рубен Берлінсон здолеў ужо пасля вайны. Згадайма адну з тэмаў пана Ежы, 1934 год.
Калі праводзіць паралелі з Мячыславам Вайнбергам, то Рубен Берлінсон аналогічна пачынаў у кабарытовым асяродку Варшавы яшчэ юнаком, выконваў папулярную музыку, прыдатную для танцаў, і таксама пачынаў у гэтых варунках пісаць штосьці ўласнае. Мечык і Рысек пазнаёміліся ў Варшаўскай кансерваторыі. Першы, як мы ведаем, вучыўся на піяністычным аддзяленні, а другі пачаткова трапіў у клясу духавых інструментаў, на габой. Тады габаісты былі ў дэфіцыце, распавядае Эдвард Сяліцкі. Ён паступіў у кансерваторыю, думаю, 1935-36 годзе. Перад тым ён не меў рэгулярнай музычнай адукацыі, хутчэй фрагментарную, таму пайшоў на тую спецыяльнасць, на якую прымалі без экзаменаў, на габой, да такога слыннага прафесара Северына Сняцкоўскага, які быў бацькам усіх габаістаў, можна сказаць, у Польшчы. З-за праблемаў з гуказдабываннем праз год тату выключылі, аднак яго прыняў да сябе Казіміш Сікорскі у клясу тэорыі. Który go przyjął do klasy teorii. Кракатук. Той Сняцкоўскі, бывала, папросту выганяў Рубена з клясы, а Сікорскі, нагадаю, адначасова навучаў тэорыі кампазіцыі Льва Абельёвіча. Тады ж з'явіліся першыя акадэмічныя творы Берлінсона «Мазурка» і цыкль песень на словы Марыі Канапніцкай. Між іншым, з Сувалак родам. Нотныя рукапісы якіх, на жаль, не захаваліся. Таму паслухаем чарговыя танга 35-го году запісу. Jesteś przy mnie i do mnie tulisz głowę. Jutro me imię dla ciebie będzie pustym słowem. Dziś jesteś blisko, a jutro minie wszystko. Jednak rzuć pojutrze myśl, dopóki trwa nam dziś. Танга Берлінса агучыў Стэфан Вітас з аркестрай фірмы «Адеон», якой дырыгаваў ужо названы намі Ежы Герт. На той момант нямецкі «Одеон» з офісам на Плотскай 13 лічыўся самым прэстыжным вытворцам грамплытак сярод прадстаўніцтваў замежных фірмаў у Варшаве. Па той жа адрэсе месцілася прафесійная студыя ды паўаўтаматычная лінія вытворчасці. На пачатку 30-х, як мы колісь распавядалі, аркестрай фірмы стаў згаданы калектыў Гольда Пецярсбургскага. Даследчык Кшыштаф Карпінскі піша, што прадукты фірмы рэкламаваліся як запісы слаўных спевакоў і віртуозаў ды слаўных джазавых аркестраў. Лейбл выдаваў запісы такіх джазавых грандаў, як Луі Армстронг, Пол Уайтмен, але запісываў і свойскі, так бы мовіць, рэпертуар. Рэгулярна рэцэнзаваў адеонаўскія рэлізы кракаўскі часопіс «Ас», а распаўсюдам плытак займалася фірма Макса Герцвольфа, што мела офіс на вуліцы Налеўкі 21 у габрэйскім квартале Варшавы. На пачатку вуліцы ў клубе таварыства «Макабі» граў на фартэпіяна яшчэ адзін Ежы, той, які Мандельбаум з Пінску. Слухайце серыю 11. Кракатук. Ежы Герт, добра абазнаны і ў нью-йоркскім джазе, і ў венскай дадекафоніі, заняў пасаду мастацкага кіраўніка, аранжыроўшчыка і дырыгента фірмы «Одеон». У 1933 годзе і заставаўся ім да пачатку вайны. Сабе ў асістэнты Герт узяў студэнта кансерваторыі Берлінсона. Герт кіраваў танцавальнай аркестрай на польскім радыё, і Рубен рабіў для яго аранжыроўкі. Досыць хутка мусіў таму навучыцца. Герт таксама перажыў вайну і потым быў доўгі час дырэктарам аркестры польскага радыё, але ў Кракаве. Натуральна, што амаль усе перадваенныя песні Берлінса былі апублікаваныя менавіта «Адеонам».
a jutro minie wszystko. Jednak rzuć o jutrze myśl, dopóki trwa nam dziś. З інтэрв'ю Рышарда Сяліцкага Марыку Гашыньскаму. З гертам я пазнаёміўся, калі кампанаваў свае юнацкія танга, і тады ён прапанаваў мне супрацу. Я быў студэнтам і мусіў крыху зарабляць, таму мяне гэта зацікавіла. Я стаў яго асістэнтам, у рэчаіснасці хлопцам для ўсіх справаў. Я перапісваў ноты, дастаўляў іх спевакам з мэтай падрыхтоўкі да запісу, але ў асноўным дапамагаў у кабіне студыі. Навогул запісваліся песні, але таксама песні ў інструментальных версіях, і тыя, апошнія, часам можна было назваць танцавальна-джазавымі. Аркестрамі збольшага дырыгаваў герт, ён сам усё аранжыроўваў, толькі часам хтосьці яму дапамагаў. Кракатук. З размовы Рышарда Сяліцкага з Кшыштафам Карпінскім. Запісваліся тады на воску, рабіў гэта тэхнічны дырэктар Хэр Даргац. Часам запіс паўтараўся, працавалі на нямецкай апаратуры, дастаўленай з Берліну, рыхтавалі праграму і матэрыялы неабходныя для запісу, ноты здабывалі ў выдавецтвах, часам іх прыносілі кампазітары. Калі творы падабаліся герту, то ён іх аранжаваў і запрашаў спевакоў. У студыі «Одеон» запісваліся сярод іншых аркестра Генрыка Гольда, Хурдана, Вера Гран. У касысе адбываліся рэгулярна і доўжыліся па некалькі тыдняў. Żałuję, że cię poznałem. Żałuję, że cię kochałem. Bywaś jak wszystkie inne, a przecież tak ufałem ci. Na próżno mnie dziś przeklinasz, na próżno przeszłość wspominasz. Odejdź i bądź szczęśliwa, chociaż tak zdradliwa była miłość twa. Szczęśliwa, chociaż tak zdradliwa była miłość twa. Гэта быў гук з кружэлкі 1936 году, дзе ў танга Берлінса з аркестрай герта заспяваў Альберт Харрис. Менавіта пад такім імем і менавіта з таго году пачаў запісвацца на «Одеоне» згаданы намі раней Арон Хекельман. Перад тым вакаліста выкарыстоўваў псеўданімы Хольм і Ліф. То бок для Рубена першым досведам у прамоцыі артыстаў аказаўся ягоны сусед. Пачуўшы яго, я падумаў, што добра было б прадставіць яго Ежы Герту. У мяне атрымалася арганізаваць іх сустрэчу, паехалі мы на вуліцу Плотскую, і мае дапушчэнні апраўдаліся. Ён Герту вельмі спадабаўся, тандем склаўся, і Харрис запісаў з Гертам мноства песень. Харрис трапіў у шэраг вядучых салістаў «Одеону», а ягоныя запісы аказаліся самымі джазавымі ў каталогу. Кракатук.
Што тычыцца першых аўтарскіх вопытаў Рубена Берлінсона ў жанры эстраднай песні, то, як мы маглі пераканацца, іх выконвалі самыя папулярныя ў другой палове 30-х так званыя рэфрэністы. Можна дадаць яшчэ Адама Астана, Адама Высоцкага, Тадеуша Фалішэўскага, Хур Юранда. З Мячыславам Фогам кампазітар працягнуў супрацу і пасля вайны. У шэрагу тэкставікоў, што супрацоўнічалі з Берлінсонам, акром Юльяна Тувіма, можна назваць і Уладыслава Шленгеля. Слухайце частку 8 з нашага цыклю. Taka piosenka Daj mi różę, seniorita. Такая песня «Дай мне ружу, сеньорыта». Ён потым перарабіў яе ў інструментальны твор, падпісаны «Танго Каприччо». І гэта запісваў потым Герд ці Рахань. Розныя рэчы згінулі на радыё, але ў любым выпадку нейкую копію таго запісу маем. Мы ж паслухаем арыгінал вызначальнага 1939 году з голасам яшчэ адной міжваеннай польскай зоркі Януша Паплаўскага. Daj mi różę, senorito, tylko różę, a na niej twych dłoni ślad. Gdy w Sewilli ktoś zapyta, ja odpowiem, to mojej kochanki kwiat. Chciałbym cały świat zakrzyczeć, że mnie kochasz, że tylko na mnie wybór padł. I gdy tylu odeszło z niczem, ja mam ciebie i cudny ten kwiat. Daj mi różę, senorito, tylko różę, a na niej twych dłoni ślad. Gdy w Sewilli ktoś zapyta, ja odpowiem, to mojej kochanki kwiat. Chciałbym cały świat zakrzyczeć, że mnie kochasz, że tylko na mnie wybór padł. I gdy tylu odeszło z niczem, ja mam ciebie i cudny ten kwiat. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Варшава, Беласток, Менск. У верасні 39-га Рубен Берлінсон разам з іншымі студэнтамі кансерваторыі браў удзел у абароне польскай сталіцы ад наступу гітлераўцаў, капаў супрацьтанкавыя равы ды тушыў запальныя бомбы, распавядае Эдуард Сяліцкі. Wiem, że nawet był w jakimś studium wojskowym, które... Ведаю, што ён нават быў у нейкай вайсковай школе, адкуль яго вярнулі, бо штосьці не надта ім пасавала. Акром таго, ён меў вельмі дрэнны зрок, і такіх папросту не прымалі да вайсковых школаў. Дзякуючы таму ён не пайшоў на фронт, а многія з ягоных калегаў былі прызваныя. Ён, уласна, не, і застаўся як цывільная асоба ў Варшаве. Dlatego został jako cywil w Warszawie. Мяркуючы па ўсім, большую частку восені Рубен правёў у родным горадзе пад нямецкай акупацыі. Падчас чарговай сустрэчы з Альбертам Харрысам яны дамовіліся уцякаць на ўсход.
З успамінаў Рубена Берлінсона. Сапраўды гэтак і атрымалася. Альберт перайшоў зялёную мяжу разам з братам. Пазней мы сустрэліся ў Беластоку. На жаль, не ведаю, як потым склаўся іхні лёс. Біяграфія Хекельманаў-Харрысаў вартая асобнага расповеду, бо абодва трапілі ў склад львоўскага тэатру-джазу, а пасля і ў беларускі дзярж-джаз. Krakatuck. Samemu to w ogóle było bardzo niebezpiecznie. Самому пераходзіць мяжу ўвогуле было вельмі небяспечна. На яго, зрэшты, там таксама напалі, абакралі, у тым сэнсе, што ў яго і так не было грошай, затое меў новы гарнітур, які ў яго забралі, дадалі ўзамен старое шмаццё. Гэта быў тады дэфіцытны тавар, дадае сын Рышарда. Акром братоў Хекельманаў, Берлінсон мог напаткаць у Беластоку і Ежы Піцерсбургскага з Генрыкам Гольдам, якія стварылі джаз-аркестру Белдзярж-эстрады, і Хур Юранда, які стаў першым беларускім вакальным джаз-бэндам, і таго ж Уладыслава Шленгеля, які ўладкаваўся ў польскі тэатр мініятураў, адкуль і выйшла тая дзяржаўная джаз-аркестра БССР. Далей паслухаем другое супольнае танга Берлинса и Шленгеля з вокалом Высоцкого. Człowiek żyje raz i umiera tylko raz. Szkoda tracić czas. Gdy muzyczka gra, to ma frajer nawet gaz. Małe rendezvous i Blendy naruda zezuje do mnie i piwne ślipki spuszcza skromnie, a Kataryniarz najstarszy rangą na bębnie tango solo rżnie. Człowiek żyje raz, więc wesoło trzeba żyć, z figlem trzeba żyć, z rajcem trzeba żyć. Po fajerancie siup, tango po co talent kryć, głębsze kojse zrób i siup. Знаходзячыся ў Беластоку, Рубен Берлінсон прайшоў адбор музычных кадраў і атрымаў накіраванне на вучобу ў Менск. Варшаўскую кансерваторыю, як тэарэтык, ён, зразумела, скончыць не паспеў, а ў беларускай кансерваторыі быў прыняты адразу на 4-й курс у клясу прафесара Васіля Залатарова для кампазітараў і тэарэтыкаў. І там, уласна кажучы, усе спаткаліся. Вайнберг, Берлінсон, Вагнер і... Абелёвіч, так. Абелёвич, ja nic o nim więcej nie wiem. Я нічога больш пра яго не ведаю. Памятаю, што тата тады меў 80 з нечым гадоў, вельмі перажываў, што не можа ўспомніць тое прозвішча. Потым ўсё ж згадаў. Tam jeszcze była jedna osoba... Тырманд, пэўна, так яшчэ? Tak. Ёсць фотаздымак. Тады быў такі звычай сфотаграфавацца з прафесарам. Гэта, па сутнасці, такая... Taka, no, magłucze kuczka. Так, штосьці дзіўнае. Coś niesamowitego. Прычым у гэтай пяцёрцы Рубен быў адным з найстарэйшых пасля Льва. Krakatuck. У сваю чаргу Вольга Дадзіёмава заўважае. Ведаеце, пакаленне Рычарда Селіцкага, гэта было абсалютна такое незвычайнае для нас спалучэнне трохэтнічных напеваў, запеваў, размоваў, успамінаў. Гебрайскае дзяцінства, польская юнацкая адукацыя і, як вам сказаць, беларускі патрыятызм. Правда, падавалася, што гэтыя людзі жывуць у трох прасторах і ў трох часах. Вось, разумееце, такі міксавы хронатоп. Змяшэнне рэальнасці і пласты адзін на адзін наязджае, такое толькі ў кінафільмах бывае. Чарговы ангельскі вальс Берлінса, які аздобіў рэфрэнам Януш Паплаўскі. Szkoda cię, wierzaj mi, dla innego, gdy odejdziesz, zostaną mi łzy. Nic nie miałem nad ciebie droższego i nie będę miał ode mnie, wiesz ty. Szkoda cię dla tej innej miłości, co cię zgnębi i zburzy ci krew. Gorzej będzie ci z tym, gdy odejdziesz, ja wiem, dla innego, więc szkoda cię.
dla innego, więc szkoda cię. Эдвард Сяліцкі называе свайго бацьку выдатным малядыстам, здольным да цікавых гармоніяў і мадуляцыяў і мяркуе, што добрую класычную інструментоўку пан Рышард засвоіў ад Васіля Залатарова. Свайго асноўнага менскага педагога наш герой згадваў добрым словам, сведчыць сын. Tak, wspominał, bo u niego... Бо шмат чаму ў яго навучыўся. Гэта быў, аднак, майстар, вучань рымскага Корскага, ці гэта найлепшая расійская школы. Так як ведаеце, Шастаковіч ёсць вучнем Глазунова, які таксама паходзіў з тае школы. Do Korsakowa. Кrakatuк. Про перыяд кансерваторскі ён сказаў толькі тое, што Залатароўская школа – гэта школа ў высокапрафесійным сэнсе гэтага слова, і што падмурак усёй далейшай сваёй дзейнасці ён атрымаў менавіта тут, менавіта ў Залатарове. Ён узгадваў іншых выкладчыкаў, менавіта ў беларускім асяроддзі, якое, на яго погляд, было вельмі моцным не толькі ў вузкапрафесійным такім фаховым сэнсе, але і ў сэнсе інтэлектуальным. Па словах Вольгі Дадзіёмавай, студэнт Берлінсон быў уражаны ўзроўнем агульнагуманітарных ведаў у беларускай прафесуры. І ў яго як бы не сыходзіліся файлы. Разумееце, з аднаго боку гэта савецкая школа, гэта сталінскія сокалы, а з другога боку гэта інтэлектуалы высокага еўрапейскага ўзроўню, на якіх не распаўсюджвалася жалезная заслона. Вось што было дзіўна. Грае Opium String Quartet, Варшава. Вядома, што ў Менску Рубен Берлінсон склаў песні на словы расійскіх паэтаў ды першую частку скрыпічнага квартэту «Фа мінор». Фрагмент мы толькі што пачулі, яшчэ адзін наперадзе. Цалкам твор быў скончаны ў 44-м годзе і займеў імя «Польскі», бо меў адпаведныя фольк-матывы. На нотным рукапісе засталіся сляды алоўка Дмітрыя Шастаковіча, але пра гэта пазней. Кrakatuк. Згадак пра Берлінсона ў тагачаснай беларускай прэсе я не знайшоў. Відавочна, што выпускнік разам з аднакурснікамі атрымаў дыплом падчас бамбавання Менску гітлераўскай авіяцыяй 23 чэрвеня 1941 году. Сям'я Рубена Берлінсона таксама не стала выключэннем у параўнанні з калегамі па пералічанай пяцёрцы. Загінула падчас вайны. Бацька Мэндель сканаў ад сардэчнага прыступу, але невядома, дзе пахаваны. Маці, сястра, ейны муж і ейны сын зніклі без звестак, праўдападобна пасля вывазу з варшаўскага гета. Але застаўся жывым брат, які яшчэ перад пачаткам вайны з'ехаў вучыцца ў Парыж, дзе стаў інжынерам. Адметна, што эвакуяваны Берлінсон быў не ў тэатры сярэдняй Азіі, як Вайнберг і Тырманд, а ў калгас на Волзе.
Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Зеленадольск, Москва і зноў Варшава. Акцыя выратавання больш нагадвала высылку. Імя нашага героя засталося ў спісах эвакуяваных у горад Зеленадольск, што ў Татарстане у 38 кіламетрах ад Казані. Дакумент датаваны 1942 годам і захоўваецца ў Дзяржаўным архіве Расійскай Федэрацыі. Прычым пастаянным месцам жыхарства маладога чалавека пазначаны Менск. Хваравітага хлопца, які амаль нічога не бачыў без акуляраў, яшчэ не надта добра гаварыў па-расійску, уладкавалі звычайным працаўніком, а канкрэтна сплаўшчыкам лесу. Падчас працы на Рышарда склалі данос, абвінаваціўшы ў сабатажы на карысць ворага, за што маладзён мог быць пакараны смерцю. Аднак неўзабаве ў той Зеленадольск завітаў маскоўскі тэатр юнага гледача. Выявілася, што штатны піяніста захварэў, тэрмінова была патрэбная замена. Далей пераказвае Сяліцкі-малодшы. Ktoś powiedział mi, ale to jest właśnie pianista. Хтосьці даклаў старшыні калгасу, што Рубен піяніста, і старшыня яго выклікаў і загадаў: «Ну, зайграйце». Побач быў кіраўнік таго тэатру. «Добра, мы яго бярэм да сябе». І так пачалася наступная прыгода. Ён значны кавалак Расіі аб'ехаў тады, нават, здаецца, быў у прыбалтыйскіх рэспубліках. Пра гэта сам мне калісьці распавядаў. Кракатук. У складзе тэатру меўся добры музычны калектыў. Разам з Цюгам Барлінсон гастраляваў па фронце, выступаў для салдатаў і між тым складаў музыку для пастановак. У прыватнасці некалькі песень да спектаклю «Зялёны гіль» паводле іспанскага аўтара Цірса де Маліны пасля сталіся гітамі ў Польшчы. Адзін з іх выконвала Слава Пшыбыльская. Gorącą nocą, pachnącą nocą, lampiony w liściach drżą. To piękną Ines dziś przemocą za wielkiego pana za mąż wydać chcą. Bogate stoły i tłum wesoły i skoczne tony brzmią, a oczy Ines lśnią jak gwiazdy. Jedni mówią szczęście, a drudzy mówią łzą. Przestraszony nie śpiewa, choćby w kwiatach stały drzewa, choćby pachniał mu las. У 1943 годзе тэатр юнага гледача вярнуўся ў Маскву, і Рубену Барлінсону трэба было здабыць права на сталае жыхарства ў савецкай сталіцы. Інакш, без паважнай прычыны, пагражала дэпартацыя. Маючы нотныя рукапісы з Менску, у тым ліку струнны квартэт нумар 1, кампазітар пайшоў у сакратарыят Маскоўскай кансерваторыі. I on przyszedł do tego budynku, który był zupełnie prawie pusty. І ён прыйшоў да таго будынку, які быў амаль зусім пусты, і звярнуўся да сакратаркі, што хацеў бы тут вучыцца, што мае кампазіцыі, што дзеля гэтага трэба зрабіць. А сакратарка яму адказала: «Калі ласка, падымайцеся на другі паверх, там у зале сядзіць Дмітрый Дмітраевіч і прафесары, і вы пакажаце свае партытуры». Ён увайшоў, пра Шастаковіча, вядома, чуў, той перагледзеў яго партытуры і напісаў нават такую запіску: «Гэтага студэнта прашу размеркаваць да мяне». Że tego studenta proszę mi przydzieć. Кракатук. Барлінсон вучыўся ў Шастаковіча год. Заняткі болей нагадвалі майстар-кляс. Педагог звычайна браў ноты студэнта, граў іх і казаў, што трэба змяніць. Пасля вайны Дмітрый Дмітраевіч неаднойчы завітваў у госці да свайго вучня ў кватэру на тае самай вуліцы Снядэцкіх. У лістах настаўнік звяртаўся да яго: «Дарагой Річард Михайлович», і дзякаваў за ўвагу ды пэўныя клопаты. Сваю санату для скрыпкі і фартэпіяна, напісаную ў 45-м годзе, Рышард пазней адрасаваў памяці Шастаковіча. Першая частка ў рукапісе падпісаная «Allegro con anima», што значыць «хутка і з душой». Граюць Агнешка Маруха і Томаш Паўлоўскі.
Знаўцы заўважаюць уплывы Шастаковіча ў музыцы Барлінсона, у прыватнасці у плаўнай мелодыцы ды драпежнай рытміцы. Наступнымі настаўнікамі Рышарда ў Маскве сталі Анатоль Александраў, якога наш герой адносіў да скрабіністаў, Юры Шапоран, зноў жа адэпт рымскага Корсакава, і Мікалай Іваноў-Радкевіч. Апошні, як і Шастаковіч, меў беларускае паходжанне, а Івановым стаў у выніку паўстання Каліноўскага. Эдвард Сяліцкі параўноўвае: навучанне было ўвогуле досыць цяжкім з музычнага пункту гледжання. Не так, як зараз, бо там патрабавалася класычнае адукаванне і вялікая колькасць працы, кампазіцыі, апрацоўкі народных песень. Я вельмі шмат маю тых рэчаў у ягоных эскізах, бо тата гэта ўсё прывёз з Расіі. Барлінсон мусіў скончыць маскоўскую кансерваторыю ў 1947 годзе, аднак яму не далі дыплому праз нездавальняючыя веды ў марксізме-ленінізме. Рышард фактычна застаўся на другі год і таму атрымаў дыплом у 48-м. Да часу навучання ў Маскве адносіцца наступны бурлеск. Граюць Вольга Ласакевіч-Марцыняк і Томаш Паўлоўскі. Барлінсон кантактаваў з польскай амбасадай у Маскве, дзе пазнаёміўся з сакратаркай Марыяй Сяліцкай. Яна была таксама з Варшавы родам, і, як выявілася, у іх было шмат агульных знаёмых у міжваенным часе. Пакуль Рубен дазнаваўся, да прыкладу, пра антысеміцкія музычныя супольнасці ў польскай сталіцы, пані Марыя зведала так званае «гетто ławkowe», калі ў польскіх навучальных установах 30-х гадоў для студэнтаў габрэйскага паходжання бывала адводзілі асобную частку ў лекцыйнай зале. З тае прычыны яна мусіла пакінуць журналісцкія курсы, але захавала літаратурны талент, пісала вершы, занатоўвала ўспаміны, якія пасля друкаваліся ў польскіх часопісах, добра ведала французскую мову. Марыя паходзіла з сямейства варшаўераў, якое загінула падчас вайны. Сама яна здолела выратавацца. Ейны расповед перадае Вольга Дадзіёмава. Гэта гісторыя пра ўратаванне самой пані Марышы была звязана з менавіта беларускай сям'ёй, якой яна на ўсё жыццё была ўдзячна, і гэтую ўдзячнасць замацавала нават у сваім прозвішчы. Наколькі памятае Эдвард Сяліцкі, ягоную маці ўратавала сям'я з Магілеву, але пасля вайны кантакты згубіліся. Перад тым, як апынуцца ў Маскве, Марыя адбыла высылку ў Казахстане, адкуль яе дастаў прасавецкі Звёнзек патрыётаў польскіх. Кракатук. Рышард і Марыя ажаніліся недзе ў той перыяд, калі ён сканчаў маскоўскую кансерваторыю. Тады ж у СССР пачаліся ганенні на габрэяў, што, верагодна, таксама паўплывала на тое, каб муж узяў прозвішча жонкі, а не наадварот. Nazwisko jest bardziej białoruskie, prawda? Ja nawet spotykam... Нават сустракаю ў Польшчы часамі такое прозвішча. Рэдка, але сустракаю ў такой форме. А піяніста Антон Лихаманаў, які ўвогуле паходзіць з Казахстану, казаў мне, што меў калегу там падчас навучання з такім жа прозвішчам Сяліцкі і пытаўся, ці не мой гэта сваяк. Можа быць, але не мой. Moja rodzina. No, może jest to rodzina, ale nie moja. Пэўны час кампазітар яшчэ падпісваў партытуры падвойным варыянтам Барлінсон Сяліцкі, але потым пачаў выкрэсліваць альбо замазваць першую частку прозвішча.
Гэтак у выкананні аркестра Пятра Шыманоўскага гучала гіяцынтавая танга, ужо не Рубена Берлінсона, але Рышарда Сяліцкага. У адрозненне ад Вайнберга Сяліцкі вырашыў не заставацца назаўжды ў Маскве, а скарыстаўся, пераадолеўшы супраціў савецкіх уладаў, аб'яўленай рэпатрыяцыяй. Ледзь не здарыўся дыпламатычны скандал, бо жонку саветы адпускалі ў Варшаву, а яго не хацелі. Дзякуючы той рэпатрыяцыі ў Польшчу з Гарадзеншчыны трапіў Чэслаў Выдрыцкі, ён жа Чэслаў Неман, прамоцыяй якога Сяліцкі займаўся як галоўны рэдактар польскіх награнь. Пра гэты перыяд варта будзе распавесці ў іншым цыкле перадачу. Кракатук. Адзначу толькі, што пры Рышардзе Сяліцкім, якому, відаць, давялося згадаць досвед атрыманы ў даваенным Адэоне, дзяржаўны польскі лейбл пачаў выпускаць вінілевыя стэрэафанічныя лонгплеі. З ягонай ініцыятывы паўсталі вялікія тэматычныя серыі, як «Мусіка антикуа полёніка» і «Поліш джэз». Выйшлі дэбютныя кружэлкі першых польскіх рок-н-рольных гуртоў і маладых акадэмічных авангардыстаў. Пакінуў пасаду галаўрэда наш герой на фоне чарговага ўзмацнення антысеміцкіх настрояў у Польшчы. I 7 dni i znowu kwiecień świeżą przeniósł zieleń. 16 lat i 7 dni, niby niewiele, jednak bardzo wiele. Nie śmiejcie się, nie bądźcie źli, że w moich myślach taki straszny zamęt. 16 lat i 7 dni i od tygodnia serce zakochane. Teraz piosenka milknie, teraz już serce ma głos. Паралельна кампазітар напісаў некалькі соцень песень, шмат з іх прыджазаваных, якія сталіся не проста шлягерамі, але фактычна займелі статус народных. Іх спявалі вядучыя артысты, ад таго ж Мячыслава Фога да Анны Герман і Віолеты Вільяс, чый голас мы зараз пачулі. Сяліцкі таксама не пакідаў акадэмічную музыку, складаў першыя польскія мюзіклы, супрацоўнічаў з габрэйскім тэатрам імя Камінскай, рабіў музычныя адаптацыі дзіцячых казак, у тым ліку як і Вайнберг пра Вінню-Пыха, як і Вагнер музычна вырашаў Швейка. Дарэчы, з абодвума былымі калегамі па беларускай кансерваторыі Сяліцкі працягваў падтрымліваць контакт. Taki czołowy symfonik, prawda, białoruski. Такі вядучы беларускі сімфаніста. Вагнер прыязджаў у Польшчу і досыць часта на варшаўскую восень ды на іншыя яшчэ канцэрты, на нейкія творчыя абмены, і яны сустракаліся, ён быў нават у нас дома. Вельмі такі мілы чалавек. Кракатук. Фактычная рэаніматарка беларускай музычнай гісторыі Вольга Дадзіёмава шматкроць прыязджала ў Варшаву за ўласны кошт і жыла ў Сяліцкіх тыднямі. Яе прымалі як дачку. Я на ўсё жыццё запомніла гэтую сям'ю без ратунку і цеплыні якой, мабыць, і не адбылася б рэканструкцыя, рэстаўрацыя, рэанімацыя беларускай музычнай гісторыі. І тое, што пашчасціла гэты манблан рукапісаў знайсці і вывесці у ксеракопіях, конечно, у гэтым ёсць і шмат у чым заслуга гэтай сям'і і Рычарда, які як профі настолькі мяне зразумеў. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук.
Thank you.